Навошта вот такі беларускамоўны ліберальны чалавек ему был патрэбны ва ўрадзе і в сваёй номенклатуры. Это была нейкая, ну, навряд ці ж нейкая там сімпатыя асабістая да вас, это была нейкая роля, якую вот ён лічыў, што такой чалавек нам патрэбны. Нейкая шыльда? І он прызнаўся калісьці у размове з Самнасам. І он сказаў мне наступнае: а я тебя поддерживаю, я вас, он все ж таки сказал мне вы, я вас поддерживаю в том, что вы говорите на белорусском языке. И если бы я мог, он сказал, если бы я мог, я бы тоже начал говорить на белорусском. Но тогда был президентом Медведев. Но какую цену мне предложит за газ и нефть Медведев? И вось узникло у меня одразу адчуванне: ага, значит, можно продать свое родное, национальное за нафту и газ. С пункту гледжання стратегії, ну, хтось може скаже, це ж правильно, заховати там державність, але з тактики. А з пункту гледжання стратегії, це згубити у перспективі все, згубити державу. Коли ти не розумієш, що під мурком, що з'являється для кожної держави, це народ. Народ, який розуміє, що таке культура національна, мова. І ось гэта была праблема. Так, у нейкім сэнсе гэта было, я думаю, што ён прадаваў гэты месседж, глядзіце, у меня ж малады міністр, ён увогуле беларускі, нават гучалі такія думкі, што Мясніковіч, памятаю, на паседжанні ўрада кажа мне: ну, у нас тут ёсць адзін праеўрапейскі міністр, да, і вось так мянушку такую мне давалі, што вось праеўрапейскі, там, быў я, не быў, але так спрабавалі гэта прадаваць. Гэта было. Ось вы нават у ранейшых інтэрв'ю прызнаваліся, можа быць, нават не раз, што у сям'і вы казалі сваім блізкім, тым людзям, якія таксама маюць такія ж перакананні, як і у вас, што я его ненавижу. Як пры этом было вот прысутнічаць на всех гэтых нарадах, хадзіць з Лукашэнкам на нейкай, што па працы неабходна паслом ці міністрам культуры, побач знаходзіцца. Ну, вы разумелі, што это дзеля нейкай агульнай справы, дзеля таго, што я магу нешта внутры, знаходзячыся нешта палепшыць. Якая у вас была матывацыя? Ну, першае, калі мы кажам пра Нясвіж, калі мы кажам увогуле пра праграму замкаў, я ўсё ж такі, узгадваючы сваю працу міністрам культуры, магу менавіта ўзгадаць гэтую дзяржаўную праграму «Замкі Беларусі». Калі больш за 30 замкаў, палацаў Беларусі мы ўпісалі ў дзяржаўную праграму з адпаведным фінансаваннем і пачалі іх аднаўляць. Гэта ідэя нарадзілася, калі былі дажынкі, падажу, у Лідзе, я памятаю гэтую гутарку. І Лукашенко ж не падпісаў гэты дакумент. Тады я пайшоў да Сідорскага, я вусна яму дакладаў, і Сідорскі сказаў: это добрая ідэя, пішыце мне, я падпішу. І пазней калі я зайшоў з пасады міністра, гэту праграму знішчылі. Кабікоў прыязджаў у Іспанію, я яму нават выказаў прэтэнзіі. Ён быў прэм'ер-міністрам: чаму вы знішчылі эту праграму? Он кажа: не, ну мы перадалі ў рэгіёны фінансаванне. Рэгіёны не ў стане аднаўляць такі аб'ект. Зразумела, што гэта было, ну да, гэта прыманне той сітуацыі, якой ты ёсць. Мэта была аднавіць гэтыя аб'екты, бо калі мы не паказваем беларусам сёння, што ў нас глыбінныя гістарычныя карані, што мы стаім у сярэднявеччы яшчэ глыбей. Я калісьці напісаў сакрэтку Лукашэнку. Сакрэтны дакумент, якім я выказаў свой пункт гледжання на беларускую дзяржаўную ідэалогію. Я сказаў, што на сённяшні дзень, калі мы будзем ставіць толькі на час Вялікай Айчыннай вайны, разумеючы, што гэта велічэзныя страты для беларускага народу, колькі ахвяраў, мы не пабудуем устойлівую дзяржаўную сістэму. Мы павінны будавацца на гісторыі полацкага і турецкага княства, на гісторыі Вялікага княства літоўскага, на гісторыі Беларускай Народнай Рэспублікі, Беларускай Савецкай Рэспублікі і Рэспублікі Беларусь, што ў нас на ўзроўні раёнаў кіраўнікі павінны паказваць прыклад свайго стаўлення да нацыянальнай культуры, што ў нас павінны кіраўнікі хадзіць у тэатры. Ну, там было шмат чаго распісана. І у тым ліку і замкі, гэтак далей. Ведаеце, што ён мне напісаў у адказ? Нет. А зачем мне это все? Серьезно? Да, я вось такі адказ атрымаў. Але я лічыў, што на той момант, нават выходзячы ў парламенце, выступаючы па-беларуску, ну я раблю хоць нейкі знак. Я паказваю, што гэта важна. Міністр культуры павінен змагацца за гэтую культуру твайго народа. Бо калі ён не змагаецца, то ён не міністр каго і чаго. Я памятаю, што мне калісьці Швыдкой, можа зараз не добра ўспамінаць як бы рускіх палітыкаў, да? Швыдкой, былы міністр культуры Расіі, сказаў: ну на цябе же пішуць кляузы, і піша Сурікаў, паслоў Расіі. Яны лічылі тады мяне нацыяналістам. Ну, да, вось я нацыяналіст, за што? І ён мне сказаў: за тое, што ты размаўляеш па-беларуску.
Я кажу, супер, а я что, по-китайску повинен? Ну, нават такія дыскусіі былі. Я не хочу хваліцца, але прабачце, хто мог прыйсці ў кабінет Лукашенко і сказаць, што нам трэба зрабіць, адкрыць музей Быкова. І дамагчыся гэта. Можа, не той музей, які па праву належыць Быкаву, але мы адкрылі ў Ждановічах філіал беларускага дзяржаўнага літаратурнага музея на дачы Быкова. І туды я прыехаў з саўдавой Быкова, і мы адчынілі. І калі яна мне паказвала все, што там засталося, кнігі, колькі разоў я быў у яе кватэры, я разумеў, што КДБ піша на мяне. Я разумеў, што Лукашенко ведае гэта. Я пайшоў і сказаў, што гэта трэба. І мы размаўлялі гадзіну. Ён мне расказваў таксама сваё стаўленне. Я памятаю, што ўдава Быкова, паказваючы мне... Якое было? Ну, што ён расказваў? Ён расказваў пра пахаванне, як гэта было, што гэта было крытыка. І я ўзгадваю таксама гісторыю, што ўдава Быкова мне кажа, вы ведаеце, адкрыецца музей, дай Боже, але адзін экспанат, які вы ніколі не прымеце ў экспазіцыю. Я кажу, а што ж гэта за экспанат? Яна дастала чырвона-белы сцяг, які быў на трумне Быкова. Так. Я сказаў, можа, вы маеце рацыю, што сёння ён не будзе экспанавацца. Але я спадзяюся, што музейныя фонды не гараць. І калі мы сёння ўжо тымніку задаем і, можа быць, не самыя прыемныя пытанні, агучваем тыя версіі ці тыя папрокі, якія гучаць ваш бок, то вось, калі ласка, адзін з іх. Што, маўляў, ну, вот такая была яркая кар'ера, але у канцы і апошнія гады яна пайшла ўжо на пэўны спад. Маецца на ўвазе пасля міністра і пасля пасла в самых сур'ёзных краінах, Польша, потым Францыя, всего толькі дырэктарам Купалаўскага тэатра. І, маўляў, калі... Всего? Да. Купалаўскага? Я агучваю гэтыя прэтэнзіі, што, маўляў, каб не гэта, то вось Латошка не перайшло б у 20-м годзе в апазіцыю, бо яго прынізіла ўлада тым, што прызначылася яго толькі дырэктарам тэатра. Вы ведаеце, я думаю, што, можа, за гэтыя 1,5 гады працы ў Купалаўскім лепш спрасіць у артыстаў, што нам удалося зрабіць, але ўсё ж такі ўдалося і заробкі даволі моцна падняць. Дарэчы, ва ўрадзе былі вельмі добрыя людзі. Быў Харкавец, міністр фінансаў, які ўжо адышоў жыцця. Калісьці ён мне сказаў, я вясковы хлопец, Павел, я тебе абяцаю, пакуль я буду міністрам культуры, я заўсёды падтрымаю культуру. І мы ў 4 разы паднялі пастановачныя на тэатры. Пенігін паставіў у Купалаўскім тэатры, калі я быў міністрам культуры, спектакль, які каштаваў больш за 100 000 евро. Гэта было нереально. Это які? Я на все хадзіў. Гэта тэатр у Шулер-Радзівіл. Выкраданне Еўропы, так, і гэта вельмі бюджэтны быў. Для мяне было важна падтрымаць нацыянальную культуру. Я раскажу нават больш. Горкава тэатр, я ім даваў грошы, даваў, а яны не бяруць, даваў. А пазней я падумаў, а какую халеру я буду даваць грошы? У меня есть яшчэ рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі, і я аддаваў... Беларускамоўным. Так, ну калі вы не хочаце, ну я ж знайду, куды аддаць гэтыя грошы. Вось, таму, ўсё ж такі, вяртаючыся за гэтае, ці гэта было паніжэннем, стаць генеральным дырэктарам самага старажытнага, самага лепшага, самага выключнага тэатра краіны, да гэта гонар для кожнага міністра культуры. Паглядзіце, колькі міністраў культуры былі. Мне была прапанова стаць генеральным дырэктарам вялікага тэатра, оперы і балет. Я адмовіўся, разумеючы, што з пункту гледжання статуса гэта вышэй, але там касмапалітызм, там нацыянальнага менш. Ну, правда, ўсё ж такі это там, мы ведаем, што такое опера, што такое балет, якія музыка і гэтак далей. Мне вельмі гэта цікавіла. Аж па шчырасці, уже кажучы, я быў уже фактычна ўзгоднены на амбасадара ў іншую краіну. І Макей у дзень канцэрта з нагоды Дня незалежнасці у ліпені 2020 года мне сказаў Павел Павлович, пасля выбараў вы едзеце амбасадарам. Всё. Таму, слухайце, я не быў абражаны. Пытанне было сумлення. Ці можаш ты дазволіць, калі б'юць людзей? Калі на мне пачалі прыходзіць, сказалі, звольніце Харланчука. Калі КДБ, служба бяспекі Лукашэнкі, ОАЦ не вылазілі з тэатра. Мне двойчы прапанавалі ўвайсці ў групу падтрымкі Лукашэнкі на гэты выбары. Я круціўся як мог, я сказаў, слухайце, да у меня ж Купалаўскі тэатр, я ж так переживаю, каб усё стабільна прайшло, все добра. І мне ўдалося ад гэтага адкруціцца. Старшыня цэнтральнага раённай адміністрацыі мне прапановаў двойчы. Давайте паглядзім відэо. Мне сорамна, але я ганаруся. Мне стала сорамна, калі сёння раніцай пабачыў сведчанні простых людзей, над якімі адбываліся катаванні, якія рабілі над імі таксама беларусы. Сёння раніцай я сказаў матулі, мне сорамна, што я беларус.
Але адразу прыйшла думка, што я ганаруся тымі, хто прагне мець сваё ўласнае меркаванне і хоча, каб яго паважалі, чулі и нарэшце пачулі. И сегодня я горжусь, что я белорус, принадлежу к белорусскому народу. Как бывший министр культуры, дипломат, многие годы посвятивший себя служению Беларуси, хочу верить в то, что наше общество искренних, честных и мужественных людей, независимо от взглядов и мнений, объединено одним – верой у Беларусь. Ведаеце, много сумленных людей тады зрабілі такі крок, і заўсёды таксама такое пытанне, ну, можа быць, оно для журналістаў там, ці для псіхолагаў. Вось чалавек, калі робіць такія крокі, часам адчайныя, але часам, можа быць, ён сапраўды разлічвае на перамогу, ці, можа быць, нават мы робім нейкія сумленныя крокі, ведаючы, што перамогі не будзе, а проста таму, што па-іншаму нельга, што так дазваляе сумленне. Калі вы можаце прыгадаць ваш стан на той момант, большасць тады, здаецца, верыла, што перамога хутка. Вы, як вопытны палітык, які ведалі, з кім мае справу беларускі народ, які ведалі ўсё пра Лукашэнку і пра сілавых міністраў, вы тады разумелі, што перамога можа быць блізка, ці разумелі, што яе можа і не быць? Я ўзгадываю размову вечарам у маім доме ў Ждановічах, ну, які зараз уже захапіў рэжым. И мне спытались: ты думаешь, мы пераможем? Я сказал, что это будет вариант как бы А с плюсом. Мы пераможем, але пасля гэтай перамогі яшчэ будзе доўгі працяг барацьбы дзеля таго, каб яна наступіла. І я не памыляўся. Я разумеў, што Лукашенко так проста ўладу не аддасць. Я разумеў все гэтыя рызыкі. Конечно, на фалі эмоцый, калі ты робіш, ты больш верыш у гэта. Ты разумееш, што вось-вось, яно ж блізка, да. Адной рукой засталося дацягнуцца да гэтага. Конечно, тую заяву, калі я зрабіў, яна папярэднічала сітуацыя ў грамадстве, у купалаўскім тэатры, калі шмат хто з купалаўцаў, у тым ліку, падпісалі ліст за вызваленне Бабарыкі. Калі я размаўляў ужо адышоўшым Олегам Краўченко, намеснікам міністра замежных спраў, а што будзе пасля гэтых выбраў, ён сказаў: уже не будзе паўтору гісторыі такой, як было раней з Лукашенко. То есть уже все разумелі, што будзе крытычна, больш крытычная сітуацыя. Пытанне, я думаю, у іншым павінна стаяць. Ці сёння я шкадую? Я адкажу: не. Я мог тады, тэарэтычна магу і сёння, дазволіць сабе купіць маленькую кватэрку ці маленькую хатку, дзесьці, як казаў заўсёды, я жартаваў, калі працаваў у Парыжы, думаю, можа кінуць гэтую ўжо дзяржаўную працу, купіць себе маленькую хатку дзесьці ў Партугаліі. Я там працаваў амбасадарам, 2 разы на год туды прыязджаў на дзяржаўныя мерапрыемствы і спакойна жыць, пісаць мемуары, узгадваць, рэч, працу міністрам культуры. Я не магу, бо мне вельмі баліць. Праўда, мне баліць. Я вельмі перажываю. І можа, мне так выхаваў бацька мой. Так ён выхаваў, бо менавіта адкуль жа гэта ўсё ідзе. Бо ён мне расказваў столькі, як он любіў Беларусь. Мой брат, які бы сёння сядзеў у турме, калі б не зышоў жыцця трошкі раней. А мой двоюродны брат сядзіць у турме. Таму, да, это былі эмоцыі. Гэта было разуменне, што гэта будзе працяг, што хутчэй за ўсё гэта будзе доўгі працяг. Ці маю права сёння адмовіцца? Не магу. Не змагу. І важнае пытанне нашых гэтай серыі інтэрв'ю, прысвечанай 94-му году. Які шлях прайшло, па-вашаму, беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Наколькі заканамерна было тое, што адбылося ў 94-м, нейкім дзіўным чынам пра гэта яшчэ не пагаварылі з вамі, і наколькі заканамерна тое, што адбываецца зараз з пункту гледжання і 20-го, і нашого 24-го года? Я не пагаджаўся з Владзімірам Макеем. Прабачце, што я ўзгадваю яго яшчэ раз, але не ў сэнсе крытыкі, але я не пагаджаўся. Ён неаднойчы на міжнародных сустрэчах публічна і непублічна казаў, што беларуская нацыя не сфарміравалася. І з улікам таго, што мы не сфарміраваліся, не трэба нам ставіць тых стандартаў, якія вы хочаце мець ад еўрапейскіх нацый. Да, такія словы. Я не пагаджаўся з гэтым тэзісам і заўсёды яму пярэчыў і казаў яму ў вочы. Я лічу, што наша нацыя сфарміравалася даўно. Пытанне было ў тым, што яна знаходзілася ў такіх гістарычных варунках, умовах націску, рэпрэсій, падаўлення. Бо, прабачце, калі мы паглядзім, што нават уяўляла сабой беларуская культура ў часы БССР, пры тым, што мы жылі ў савецкай імперскай, расійска-савецкай сістэме рэпрэсій, але колькі
постацяў нарадзіла беларуская нацыя на той момант. Калі маем такую глыбінную літаратуру, калі мы маем столькі замкаў, палацаў у нашай краіне, калі мы маем галоўнае, вось што я не пабачыў, калі я езджу шмат па свету, ездзіў, можа зараз менш, і працаваў у розныя краіны, нацыянальнае, народнае мастацтва. Вось я як міністр лічыў, гэта база, гэта аснова, што трэба. Таму, дарэчы, ініцыяваў дзяржаўная праграма «Культура Беларусі». На 5 год яна была сфокусавана менавіта на падтрымку культуры ў раёнах, у вёсках, каб захаваць народныя традыцыі. Так вось, народная традыцыя пласт, вось пласт літаратуры, не, гістарычных помнікаў, вось пласт літаратуры. І можам нарошчыць, мы сфарміраваліся, просто нам галаву не давалі падняць. Нас пастаянна білі зверху, білі і хочуць зараз забіць зусім. Вось у чым праблема. Так што нацыя сфарміравалася. Прабачце, я з вялікай павагай да тых людзей, якія пачалі змагацца за нашу незалежнасць канца 80-х і 90-х. Мы пачыналі з гэтага інтэрв'ю. Я магу казаць як юнак на той момент, як я лічыў, якія памылкі. Але гэта не мяняе мой пункт гледжання на ту частку беларускага парламента, якая ўнесла ў парламент бел-чырвона-белы сцяг. Я за это ім буду заўсёды ўдзячны, праз усё жыццё. Нават колькі б сёння яны бруду б не сказалі ў мой адрес, я ім за гэта буду ўдзячны. Што яны зрабілі? Я буду ўдзячны тым, хто змагаліся з гэтай сістэме, пакуль я быў у гэтай сістэме. З іншага боку, да, я магу у сваё апраўданне сказаць, я быў у сістэме, але штосьці ж усё ж такі зрабіў. І штосьці засталося таксама, канкрэтнага. І помнік Караткевічу, які мы адкрылі ў Кіеве, калі таксама, напрыклад, прабачце, зноў згадваю, Макеік быў супраць гэтага помніка, а я праціснуў гэты помнік Караткевіч. І такіх прыкладаў можна шмат. Штосьці ты спрабаваў зрабіць у той момант з павагай да гэтых людзей. Так што нацыя яна сфарміравалася. Яна выплеснулася вось у 20-м годзе. Весь сімвалізм, што яна выйшла пад чырвона-белымі сцягамі. Пазаўчора мне адзін з літоўскіх парламентарыяў высокага ўзроўню сказаў: але у вас няма еўрапейскіх сцягоў. І гэта, да, гэта... А вось апошняе сацыялагічнае пытанне, што паказваюць? Абсалютна стабілен 1% у сацыялогіі беларускай. І гэта кажуць усе розныя 4 крыніцы. 2% беларусаў хочуць аб'яднання з Расіяй. 97-98 хоча жыць у незалежнай дзяржаве. І фактычна у нас раздрай. Частка хоча саюзу з Расіяй, частка хоча саюзу з Еўропай. Але большасць кажа, мы хочам жыць у сябе дома. Ці тая нацыя, той народ, які кажа, што мы хочам жыць у сваёй хаце, яна не сфарміравалася, яна разумее, што яна стаіць на сваёй зямлі. І гэта з'яўляецца падставай. В гэтым сэнсе вы, не гледзячы на любыя самыя змрочныя, скажем так, сённяшнія абставіны в гістарычным сэнсе застаецеся пэўным аптымістам? Я заўсёды аптыміст. Я веру у перамогу, я веру, што ў гэты будзе вынік, хаця да яго будзе ісці цяжка, будзе ой цяжка. Я думаю, шмат каму цяжка, хто глядзіць сённяшняе гэта інтэрв'ю, асабліва тым, хто ў Беларусі. Гэта цяжка разумець, які выклікі яшчэ перад намі стаяць. Але у канцы канцоў я веру ў гэта. Ну, па-першае, нічога ў свеце не бывае вечным. Пачнем з гэтага. І той чалавек, які зараз з сабачкай белай ходзіць, ўсё не вечна, ўсё мяняецца ў гэтым жыцці. Выклікі велічэзныя, але мы павінны быць цвёрдымі. Гэта наш абавязак, як бы пафасна гэта не гучала, да тых, хто пачаў змагацца за Беларусь даўным-даўно. І перад Каліноўскім. Дарэчы, таксама вось Кастусь Каліноўскі, я памятаю, што у кабінеце размясціў велічэзны твор Кастуся Каліноўскага, 2×3. Яго скручвалі, унеслі з Нацыянальна-мастацкага музея. Я тады сказаў, адзіны амбасадар, які не зойдзе ў гэты кабінет, і мы ведаем назву гэтай краіны. Ён ніколі туды не зайшоў. Как чорт перед святым крыжом, да? Калі да? я скончыў сваю працу міністрам, наступны міністр фактычна на другі дзень зняў гэты твор. Так ёсць. Што ж, дзякуй, спадар Артушка, за гэтае душэўнае, эмацыйнае і вельмі зместовнае інтэрв'ю. Я думаю, ваше такое завершэнне аптымістычнае, гэта то, што трэба. Дзякуй вялікі.